Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, і працягнем мы абмеркаванне з нашим гостем, палітычным аглядальнікам радыё Свабода Валерыем Карбалевічам. Добрый дзень, спадар Валер. Вітаю. Спадар Валер, я хотел бы пачаць размову з вами с апошніх таких заяваў Лукашэнкі. Ну, дакладней, можа быть, с одной заявы, якая ўсё ж таки тычыцца узаемаадносінаў найперш с Украінай, по-другое, ну, как бы позіцыя Лукашэнкі па вось удзелу саўдзелу беларускага рэжыма у расійскай акупацыйнай вайне супраць суседняй краіны. Выступаю на этнофестывале «Покліч Полесья», Лукашенко закрануў тэму геапалітычную, ну і увогуле бачанне яго сітуацыі і адносінаў з Украінай. Ён кажа, што ну якія ж мы агрэсары, мы ж вось за мір, мы не хочам ваяваць ні з кім, ні з украінцамі, ні з расіянамі, там ні з усімі астатнімі. А як доказ таго, што вось яны за мір і за ўсё добрае, ён кажа, ну мы ж вось прапанавалі мяжу адкрыць, каб тыя украінцы, якія ўсё жыццё хадзілі на тэрыторыю Беларусі у лясах, там грыбы, ягады збіралі і на гэтым зараблялі вялікія грошы. Ну гэтыя бедныя несчастныя людзі, наши людзі, которые вот там вот живут у гэтай Беларусі, у гэтай Украіне, нішчынствуюць, тут вот маглі сабе зарабіць, але ж украінскі бок адмовіўся. Што за гэтым, на ваш погляд, за гэтым выказваннем, за гэтым месседжам стаіць? Вось просто показаць, які ён такі міратворец, міралюбівец, як ён клапоціцца пра простых людзей, ці нешта іншае? Я звярнуў увагу, што падчас гэтага выступу на фестывалі Лукашенко некалькі разоў звяртаўся да тэмы міру, што вось Беларусі мір, у адрозненні ад тых месцаў, дзе ідзе вайна, яна ідзе побач, а вот у нас мир, покой, і таму вось дзякуючы мне беларусы могуць мирна працаваць. Вот гэта ідэя міру, ідэя абы не было вайны, ідэя, што мир гэта галоўнае ягонае дасягненне, і уласна на гэтым забудаваны вялікая частка ягонага палітычнага іміджу, што вось ёсць Лукашенко, ёсць мір, а не будзе Лукашенко, то невядома, што і будзе, хутчэй за ўсё не будзе міру. Вот гэты вобраз міратворца, мне падаецца, вельмі важны, асабліва на тле таго, што беларусы бачаць, што вайна ідзе па шляху эскалацыі паміж Расіяй і Украінай. І Расія ўзмацняе атаки на грамадзянскія структуры і аб'екты, і украінскі бок наносіць удары па нафтаперапрацоўчым прадпрыемствам, па складам, і гэта адбіваецца ўжо на свядомасці простых людзей. Калі Расія, раней расейцы маглі думаць, што вайна дзесьці там далёка, спецыяльная вайсковая аперацыя ідзе ва ўкраіне, а нас яна не тычыцца, то цяпер так сказаць нельга, і гэта бачаць беларусы. Тым больш, што бачыце, дроны прылетаюць ужо і па беларускіх аўтобусах, і на мяжы з'яўляюцца Беларусі і Расіі. І вось на гэтым тле, на гэтым кантрасце падкрэсліваць тое, што ў Беларусі мір, ну, вось, мне падаецца, гэта важны складнік новага, можа не зусім новага, можа старога, але па-новаму выглядаючага іміджу Лукашэнкі. Другі момант, зноў жа, глядзіце, Лукашенко апраўдваецца. Мы не суагрэсары, хаця здавалася б, чаго апраўдвацца. Ну так ганарыся, прабачце,
ганарыся тым, што мы удзельнічаем у справядлівай вайне, як пра гэта кажуць расійскія палітыкі, як пра гэта кажуць расійскія прапагандысты. Вось, што мы вядзём такую, ведаеце, справядлівую вайну з захадам, з нацызмам, з бандераўшчынамі. Вось, і мы гэтым ганарымся, гэта працяг таго, што рабілі нашы дзеды падчас другой сусветнай вайны. А вось не, Лукашенко ўсяляк адбрыкваецца, ўсяляк дыстансуецца, ўсяляк кажа, не, мы не суагрэсары, мы наадварот, мы любім украінцаў, вось нават па грыбы можам іх пусціць і па ягады, вось, і мы ваяваць не хочам, і ўвогуле мы за мір, і ўвогуле мы тут у Менску можам прадаставіць месца. І ўвогуле лепш сабрацца тут у Менску тром лідарам Зеленскага, Пуціну, ну і мне, ну і калі там, сказаць, Зеленскі з Пуціным будуць пікіраваць, то тут мадэратар, вот Лукашенко, ён будзе іх мірыць, да. Вось. То бок Лукашенко не хоча быць суагрэсарам. Гэта вельмі важна падкрэсліць. Іншая справа, што ягоныя словы разыходзяцца са справамі. Тут і пра тое, што вайна пачалася менавіта з тэрыторыі Беларусі, што паўгады першую пачатку вайны з тэрыторыі Беларусі і абстрэлы адбываліся, і дроны, і ракеты пускалі, і войскі ішлі. Вось. Ну і цяпер Беларусь актыўна падтрымлівае расійскі военно-прамысловы комплекс, актыўна дапамагае ліквідаваць паліўны крызіс, актыўна дапамагае абыходзіць санкцыі Расіі і ўвогуле на розных узроўнях і інфармацыйнай вайны, і іншай вайны з захадам Беларусь падтрымлівае Расію. Ну, але, бачыце, гэта неяк ідзе трохі схавана, саромеючыся. Вось. Ну, але таксама гэта вельмі паказальна. Спадар Валер, ўсё ж таки, ну, не зусім саромеючыся. Вось буквально колькі месяцаў таму, будучы дзе ён там у Піцеры быў, ці дзе, і адказваючы на пытанні расійскіх прапагандыстаў, ён гонарам сказаў, да, вот кажуць, мы суагрэсары, да, мы суагрэсары, вот все такое. Так гэта што? Вот вы думаеце, каму гэта вот сённяшні гэты спіч пра за мір быў скіраваны? Беларусам? Так а беларусы што, расійскае тэлебачанне не глядзяць, і вось гэтыя яго гордыя заявы пра ну суагрэсары, да, вот такія малайцы не чуюць? Ці украінцам гэта было скіравана, а яны не памятаюць 22 год, адкуль што ішло? То бок ён-то гатовы украінцам, можа быць, мяжу адкрыць. Ну дык ён гэтак жа мяжу адкрыў і расійскім танкам. То што прахадны двор, это таксама такое, каму это? Ну, ведаеце, у Лукашэнкі ёсць такая асаблівасць чалавека, які, ну, скажем, жыве яшчэ трохі у мінулую інфармацыйную эпоху. Калі ён спрабуе гаварыць той аўдыторыі, з якою ён зараз сустракаецца, рэчы, якія гэтай аўдыторыі прыемныя, спадзяючыся на тое, што гэтыя рэчы не дайдуць да іншай аўдыторыі. Вось. І таму расійскім тэлеканалам ён кажа трохі іншае, чым кажа, скажем, медыям заходнім, час ад часу і заходнім дае інтэрв'ю, а ўжо тым больш размаўляючы з аўдыторыяй беларускай. Это першае. Па-другое, тут час ад часу Лукашенко гэта слова суагрэсары, дыктатары кажа так з такой пэўнай іроніяй. Вось, маўляў, глядзіце, нас тут зрабілі суагрэсарамі, што мы тут апошнія дыктатары ў Еўропе з Пуціным. Вось, гэта гаворыцца з такой пэўнай іроніяй, маўляў, ну насамрэч гэта не так, ну але што ты зробіш з гэтымі ворагамі, калі яны прыклеілі гэты ярлык да нас. Вось, таму Лукашенко характэрны для яго такі палітычны стыль ці рытарычны стыль, што ён часам кажа супярэчлівыя рэчы,
супярэчлівыя рэчы не толькі ў розных выступах, а нават у адным тым жа выступе і ў адным тым жа абзацы. Вось мы казалі, што ён увесь час кажа, мы за мір, мы ваяваць не збіраемся, а потым збірае некую ваенную нараду з вайскоўцамі і кажа, ну, трэба рыхтавацца да вайны. І пра тое, што мы рыхтуемся да вайны, мы гатуемся да вайны, ідзе паралельна разам, што мы ўвогуле за мір і я гарант міру. Таму шукаць некую такую дакладную логіку у прапагандысцкай рыторыцы Лукашэнкі не варта, бо, бачыце, кожны шукае тое, што ён хацеў бы знайсці. Людзі, якія падтрымліваюць ідэю вайны Расіі супраць Украіны, знаходзяць у выступах Лукашэнкі менавіта гэтыя словы. А тыя, для каго вайна гэта страшна, ну вось яны зусім іншую рыторыку спрымаюць. Калі ўжо закранули тэму Украіны, далёка не адыходзячы, было інтэрв'ю з амбасадара па асаблівых даручэннях Ярослава Чарнагора, ось к вашаму калегу, журналісту Радыё Свабода Змітру Гурневічу, дзе сярод іншага спадар Ярослав сказаў пра тое, што Украіна, Кіеў, улады Кіева гатовыя нават там сустрэцца і размаўляць з Лукашэнкам, калі гэта будзе неабходна для выратавання жыць, там для нейкіх іншых важных пытанняў іх вырашэння. Гэтыя словы абурылі нават ну, палітыка украінскіх. Я бачыў, Ганчаренко пісаў такі допіс вельмі абураны з гэтай нагоды, маўляў, з кім гаварыць, з кім сустракацца вось з гэтым, і пералічваў там усе, ну не ўсе, ну как бы шмат што можна украінскі бок выставіць у віну Лукашэнку. Але гэта нармальна у прынцыпе тое, што сказаў Ярослав Чарнагор? Ну, бачыце, Чарнагор – гэта не тая асоба, якая можа ў паўнамоцтва гаварыць ад імя кіраўніцтва Украіны, ад імя Зеленскага. Гэта проста як бы такі прынцыповы падыход, што дзеля міру мы гатовы размаўляць з усімі. І зноў жа, глядзіце, Зеленскі шмат разоў прапаноўваў Пуціну сустрэцца і пачаць перамовы наўпрост. Ну так калі Зеленскі гатовы сустракацца з Пуціным, ну так чаму яму б не сустрэцца з Лукашэнка? І зараз украінскай дыпламатыя ладзіць такія даволі шырокія, так сказаць, спробы нейкіх кааліцый. Вось Зеленскі ездзіў у Сербію, наколькі я ведаю, рыхтуецца візіт міністра замежных спраў Украіны ў Кітай. Вось, хочу нагадаць, што ў першыя тыдні вайны першапачаткова перамовы паміж Расіяй і Украінай пачаліся ў Беларусі, і былі размовы паміж Зеленскімі і Лукашэнкі па тэлефоне. Два раунда прайшлі дзесьці там па лесе, якраз потом яшчэ адзін раунд быў, і толькі потым перамовы перайшлі ў Стамбул, у Турэччыну. Таму, ведаеце, палітыка такая рэч, што дзеля вырашэння нейкіх праблем цалкам рэальна некія перамовы, некія размовы. Ну, калі, так сказаць, Макрон недавно званіў Лукашэнку, ну, таму я б нічога не выключаў. Ну да, сапраўды. Увогуле, што змянілася, не змянілася, якія сігналы увогуле вы заўважаеце, ідуць ці не ідуць з Кіева у бок Мінска? Быў пэўны час такой рэзкай рыторыкі з боку Зеленскага і не толькі яго ў бок Мінска. Зараз, ну, нібыта зацішша нейкае. На фоне таго, што былі каля памежнага перахода беларуска-расійскага атакаваныя беспілотнікамі іранскія, як кажуць, іранскія нейкія дальнабойныя машыны гэтай дальнабойшчыкаў, грузаперавозчыкаў, і нават беларуская таксама. Зараз з'явілася інфармацыя, што каля беларускай мяжы будуецца адмысловая пляцоўка для запуску шахедаў, ну, беспілотных апаратаў гэтых. От рыторыка нейкім чынам і ўвогуле сігналы, якія ідуць з Кіева, не? Ну, наконт гэтых дронаў, якія падаюць на
ці на грузавікі, ці на аўтобусы на мяжы Беларусі і Расіі. Сітуацыя пакуль не вельмі зразумелая, чыі гэта і навошта гэта і дзеля якой мэты, ці не ёсць это просто выпадкова залёт гэтых дронаў. Вось, таму што вось недавно там з тэрыторыі Беларусі ў Латвію заляцеў дрон, зноў жа, так сказаць, невядомага паходжання. Таму тут элемент выпадковасці таксама можа быць. Што тычыцца двухбаковых адносін, так, вось з'явілася інфармацыя, што рыхтуецца стварэнне новай дэсантна-штурмавой брыгады, якая будзе стаяць там на мяжы. Вось, і ну і потым Лукашенко ж вось запатрабаваў, каб тых работнікаў, якія дрэнна працуюць на ўборцы, забіралі ў войска і дасылалі менавіта на украінскую мяжу чамусь. Вось, ну, каб умацоўваць мусіць, правда, не ведаю, наколькі гэта ўмацуе, калі з такіх, так сказать, работнікаў там некае фарміраванне вайсковае створыцца. Ну, але тым не менш, як бы, што гэта азначае, да канца незразумела. Ці гатовіцца Беларусь да нейкіх ваенных дзеянняў, ну, наўрад ці. Пакуль гэта да канца незразумела, ці гэта ёсць жэст у бок Расіі, каб супакоіць Пуціна, супакоіць Расію, сказаць, ну вось мы тут ствараем одну брыгаду, таму не ўцягвайце нас у некую паўнавартасную вайну там на Донбасе. Як варыянт, магчыма, так. Вось, што тычыцца таго, што зараз рыторыка з боку афіцыйных колаў Украіны сцішылася. Я мяркую, што зараз сітуацыя настолькі напружаная для украінскага кіраўніцтва, настолькі трывожная, асабліва ў звязку з тым, што закончыліся супраць ракеты, супраць расійскіх балістычных ракет. Гэта вялікая праблема, таму можа проста не да Беларусі. Цяпер тым больш, што асаблівых пастаў для гэтага няма. Вось, я так трактую вось гэтую пэўную паўзу у рытарычным канфлікце паміж Беларусі і Украінай. Вось, дарэчы, цікавая ваша фраза, цяпер не да Беларусі, але гэта калі перанесці на іншы трэк, на амерыкана-беларускі. Вось акурат такі днямі у чарговы раз на пытанне з боку беларусаў наконт калі чакаць ці чакаць хуткім часе новага вызвалення палітвязняў, Коул сказаў так. Адным словом, коротко так, але перад гэтым на пытанне, калі вас чакаць у Мінску, ён сказаў хутка, там яшчэ нешта таксама казаў неўзабаве, там усё будзе і гэтак далей, але гэта цягнецца ўжо колькі месяцаў. Ці не сведчанне гэта таго, што ну как бы не хоча нас Коул беларусаў, я маю на ўвазе, расчароўваць, але і увагі да беларускага накірунку з боку Вашынгтона ўжо, ну, не то, што можа быць няма, але ну яно зменшылася значна. Цалкам магчыма, ну просто мне падаецца, што некалькі фактараў сышлося для таго, каб стварыць вот эту паўзу ў перамоўным працэсе. Ну, найперш, як бы тыя праблемы, якія былі даволі простыя, яны вырашыліся. А вось далей пытанне ускладняецца, і пытанне запыту і прапановы з двух бакоў, яно пачало моцна не супадаць. То бок завышаныя чаканні, завышаныя планкі паднятыя з абодвух бакоў, і яны тут сутыкнуліся, і таму пакуль не ўдаецца іх вырашыць, хаця абмен прапановамі працягваецца. Другі момант звязаны з, ну, скажем так, пэўнымі працэсамі, якія адбываюцца у Злучаных Штатах, у іх палітыцы. Тут і тое, што цікавасць Вашынгтона да нашага рэгіёна, да расійска-украінскай вайны,
зменшылася, а менавіта кейс перамоваў з Беларусю ў значнай ступені быў звязан з гэтай вайной і спробай яе неяк спыніць. Цяпер каманда Трампа моцна завязла на кірунку блізкага ўсходу, Армузскі праліў, адносіны з Іранам, канфлікт з Іранам, які ніяк не можа не закончыцца ні мірам закончыцца, а тут набліжаюцца выбары ў Кангрэс прамежкавыя. Вось, і таму трохі пытанне Беларусі адышло ў іншы, на больш далёкі план. Ну і да таго ж, як можна зразумець, ну, скажем, асноўныя фігуры в атачэнні Дональда Трампа, для іх, ну, скажем, гэта тэма Беларусі далёка не самая галоўная. І тут галоўную ролю, мне падаецца, адыгрывалі людзі, якія будзіравалі гэты працэс, сам Коул, Сміт, які зараз атрымаў іншую пасаду і ўжо не занимаецца Беларусю. То бок шмат што залежала ад гэтых людзей. То бок ад суб'ектыўны чыннік, мне падаецца, на беларускім трэку даволі важны. Вось. І Коула аднаму расшавяліць гэты працэс, спрабаваць працягваць яго, ну, пакуль не вельмі ўдаецца. Мне падаецца, што вот гэты чыннік таксама адыгрывае сваю ролю. Ну, але будзем спадзявацца, што працэс будзе працягвацца і працэс найперш вызвалення беларускіх палітвязняў будзе працягвацца, у чым мы ўсе найбольш зацікаўлены. Ну так, мы зацікаўлены, только застаецца важнае вельмі пытанне ўсё ж таки, ці ёсць што ЗША ў дадзеным выпадку прапанаваць наўзамен Лукашэнку, бо відавочна, што патрабаванні нейкія ёсць з боку Мінска і, відаць, не магчыма іх задаволіць, ці Вашынгтон не можа пакуль на гэта пайсці, то што это можа быць? Не, ну тут ёсць што прапанаваць. Па-першае, працяг адмены санкцый у іншых кірунках, потым аднаўленне дзейнасці амбасады амерыканскай у Менску, беларускай у Вашынгтоне, ну і магчымая сустрэча Лукашэнкі з Трампам, што для Александра Лукашэнкі было б вялізным падарункам. Вось, пакуль жа ж здаецца на парадку дня ўсё яшчэ застаецца працяг дзеяння такой структуры, як Рада міру, і магчыма, што дзесьці восенню адбудзецца чарговае пасяджэнне і зноў будуць запрашаны ўсе тыя лідары тых краін, якія ўступілі ў гэты саюз. Вось. Ну, вось, як бы асабістая сустрэча Трампа і Лукашэнкі, гэта для Лукашэнкі даволі важна было б. Так што у Злучаных Штатаў ёсць чым плаціць, ну і плюс некія абяцанні там падштурхнуць суседзяў, падштурхнуць Еўропу дзеля больш лаяльнага стаўлення да Лукашэнкі. Магчыма, таксама гэтыя абяцанні будуць грэць афіцыйны Менск. Таму пры жаданні знайсці некія стымулы з двух бакоў яны ёсць. Ну вот апярэдзілі трошку акурат такія ў працяг хацеў закрануць гэтую тэму, падштурхнуць Еўропу. Наколькі ўсё ж таки Еўропа готова падштурхнуцца? Мы тут размаўлялі з рознымі таксама экспертамі на гэтую тэму, і прадстаўнікі польскія палітолагі, той же самы Павел Казанецкі, перакананы, што Еўропа ні ў якім разе, ну, як мінімум, пакуль вайна не пастаўленая на паузу, як мінімум, не кажучы ўжо пра заканчэнне вайны Расіі з Украінай, ні пра якія там паляпшэнні адносінаў з Лукашэнкам размовы быць не можа. Еўропа на гэта не пойдзе. Ці можа пайсці ўсё ж таки? Ну, тут пытанне ў тым, наколькі адміністрацыі ЗША важна гэтая праблема паляпшэння адносін з Беларусю. Калі б уявіць, што яна была вельмі важная,
і тады ЗША задзейнічала б даволі моцныя рычагі ўздзеяння на Еўропу. Ну і ў такім разе, каб не сварыцца з Трампам з-за Беларусі, магчыма, што нейкі рух і пачаўся. Але гледзячы па ўсім, гэта не тое пытанне, за якога Трамп гатоў, як бы, так сказаць, упарціцца, упірацца і нават сварыцца з еўрапейскімі лідарамі. Тым больш, глядзіце, як, так сказаць, дзіўна ўсё адбываецца. Вось спачатку там Джон Коул заявіў, што добра было б, каб Літва адкрыла дзверы для беларускага калія у Клайпеду. Вось. Ну, ўсё ж такі Джон Коул – это не тая фігура, якая можа паўплываць, я не ведаю, на прэзідэнта Літвы і так далей. Калі б гэта быў нейкі больш высокі чыноўнік, ну тады можна было б і гаварыць. Ну і потым, глядзіце, з'явілася нейкі дакумент, накіраваны ў адрас Літвы, Польшы і Украіны з прапановай зноў жа прапусціць беларускі калій. Але нейкі такі дзіўны фармат гэтага дакумента, сказаць, неафіцыйнае пісьмо дзярждэпартамента. Гэта вельмі дзіўна выглядае, як можа быць неафіцыйны дакумент ад вельмі афіцыйнага органа. Вось, то бок, пакуль гэтае пытанне неяк так на перыферыі і вельмі зусім не галоўным, зусім не цэнтральным з'яўляецца для США. І можна меркаваць, што амерыканскі бізнес не моцна зацікавіла прапанова Лукашэнкі, як бы, пагаварыць пра беларускія калійныя радовішчы, каб амерыканскі там капітал інвестыцый свае ўкладаў там, ці можа нават купіў там некае радовішча і гэтак далей. Гледзячы па ўсім, гэта не моцна зацікавіла, ва ўсякім разе пакуль што мы не бачым некай вялікай цікавасці. Таму ўсе гэтыя амерыканскія штуршкі, спробы выглядаюць не вельмі моцна, не вельмі пераканаўча. Вось, і таму нават казаць, што гэтае пытанне стаіць на парадку дня, ці ў амерыкана-еўрапейскіх перамовах, ці ў перамовах там Еўропы з Беларусю, ну, можа і стаіць, але далёка не на першым плане. Хоць так, гэтым годам у Менск з'явіліся некія дэлегацыі з краін Еўропы, некія перамовы ішлі, хоць не на высокім узроўні. То бок, ну, нешта такое ажыўляецца, але далей проста кантактаў справа не зайшла. Узгаданая Калас заявіла, што на пачатку у бліжэйшы час санкцыйны спіс Еўрасаюза супраць Расіі можа павялічыцца прыкладна на траціну. Вельмі шмат будзе унесена туды расійскіх грамадзянаў, кампаній і арганізацый. Казалі пра тое, што будзе зменены падыход да вось гэтых увядзення новых санкцый і будзе зараз раздзяляцца расійскі і беларускі, умоўна кажучы, трэк, што калі раней уводзілі санкцыі супраць Расіі, то там яны уключалі і беларускі таксама складнік. А зараз нібыта так не будзе. Гэты вось новы спіс, ён закране Беларусь, не, ці гэта ўсё ж таки зараз выключна на Расію скіравана? Ну, пакуль мала зразумела, трэба пачакаць, паглядзець. Ну, як правіла, у гэтым новым санкцыйным спісе заўсёды было месца і для беларускіх кампаній, прадпрыемстваў там ці асобаў. Таму можна меркаваць, што так, Беларусь это таксама закране. Вось, ну, але тут гаворка ідзе пра тое, што, бачыце, адносіны паміж Еўропай і Расіяй ідуць па шляху эскалацыі. Ідуць па шляху эскалацыі, і гэта можа закрануць Беларусь. Вы ўжо ўзгадвалі, што тут Расія на мяжы з Беларусю будуе некія пляцоўкі для сваіх дронаў. З іншага боку з'явілася інфармацыя, што і на заходніх межах Беларусі таксама
НАТО плануе стварыць некія бар'еры з дронаў, якія падключаны да штучнага інтэлекту. То бок, з абодвух бакоў Беларусі як бы ёсць падрыхтоўка да нейкіх, скажем, дзеянняў, арыентаваных на некія вайсковыя канфлікты. Вось, напружанне расце і вельмі небяспечна, што гэта адбываецца вакол Беларусі. Вось, і таму, не гледзячы на тую міралюбівую нібыта рыторыку, якую ладзіць сам Лукашенко, гэта можа не дапамагчы ў выпадку сапраўды рэальнай эскалацыі і рэальнага канфлікту. Ну і сапраўды Калас тлумачыць тое, што такі вялікі зараз санкцыйны спіс будзе тым, што Еўропа ўсё часцей сутыкаецца сабатажам, шпіянажам і кібератакамі з боку Москвы. Ну і у якасці рэальных такіх інцыдэнтаў расказвае пра інцыдэнт з дронам у аэрапорце Ляйпціга, ну і кажа пра магчымасць атакі з боку России. Вось узгаданая пляцоўка з дронамі. Так вось, калі нас тут трошачку папраўляе глядач пад нікам Максім, ён піша, што паводле расследавання The Telegraph, заснаванага на спадарожнікавых здымках і уцечцы дакументаў, вынікае, што Расія стварае мінімум 10 пляцовак на мяжы з Беларусю, як мінімум, пра якія вядома, дроны з якіх і ракеты з якіх могуць далятаць да Варшавы і далей там да еўрапейскіх краінаў, што кажа пра жаданне Москвы эскалаваць сітуацыю. Наколькі пагрозлівая сітуацыя становіцца? Яна становіцца пагрозлівей, але ад планаў да іх рэалізацыі ўсё ж такі ёсць пэўная дыстанцыя. Вось, таму што тут ёсць розныя варыянты, магчыма, хочуць запужаць, магчыма, хочуць шантажаваць, і гэтым Расія займаецца з самага пачатку вайны, і тое ж размяшчэнне ў Беларусі нібыта ядзернай зброі, якая ці то ёсць, ці то няма, і расійскага комплекса «Арэшнік». Усё гэта спробы ціску на захад. У што гэта выльецца, ці сапраўды гэтыя дроны будуць запушчаны, ці не будуць, цяжка сказаць. Ва всякім разе, мне падаецца, што сёння у Расіі не так шмат дронаў і ракет, каб, скажем так, перамагчы ў вайне з Украінай. І калі тут Расія пачне расцярушваць свае сілы і спрабаваць адначасова атакаваць там і Польшу, і краіны захаду, і адначасова Украіну, не ведаю, наколькі ў Расіі хваціць сілаў. Таму я пакуль глядзеў усё гэта як на сродак запужвання. Таму што, глядзіце, вось Пуцін там, выступаючы на далёкім усходзе, прыгразіў, што будуць атакавацца і караблі краін захаду, калі будуць працягваць, скажем так, атакі на так званы ценявы флот Расіі. Бачыце, гэтыя атакі на ценявы флот ідуць ужо даўно, і толькі зараз Пуцін саспеў для таго, каб, так сказаць, рыхтаваць нейкія меры ў адказ. Таму я думаю, што паміж планамі і іх рэалізацыяй ёсць даволі вялікая дыстанцыя. Вось, дарэчы, пра дыстанцыю трошку змяніць тэму хачу. Шмат размоваў пра тое, што дыстанцыя паміж дыаспарай і беларусамі ў самой Беларусі, яна з кожным годам ўсё больш і больш. Ну і тут з'яўляецца Віктор Бабарыка са сваёй ідэяй навесці масты паміж вось гэтымі двумя часткамі беларускага грамадства разарванага, стварыць сваю такую праект, ініцыятыву Беларусь Нетворк, ну і штосьці шукаць шляхі для паразумення, уз'яднання і гэтак далей. Як вы ацэньваеце гэтую ініцыятыву і ўвогуле вось такое вяртанне Бабарыкі, як ён кажа, на палітычнае поле?
Ну, тое, што дыстанцыя ёсць, і яна павялічваецца, гэта аб'ектыўная рэальнасць. Это аб'ектыўна, я падкрэсліваю, таму што просто калі дыяспара і грамадзяне Беларусі жывуць у двух, так сказать, паралельных плашчынях, то натуральна, што эта дыстанцыя павялічваецца. І ідэя пра тое, каб гэтую дыстанцыю скараціць, яна зразумела, добрая, лагічная і правільная. Пытанне пра тое, як гэта зрабіць. Ну і ўвогуле тут мне падаецца, што пытанне пра ролю дыяспары, яно паўстае як бы ў новым свеце. Ну вось всем вядомая як бы выснова, яна абсалютна правільная пра тое, што перамены ў Беларусі найбольш будуць адбывацца самой Беларусі, што гэтыя перамены найбольш будуць ажыццяўляць людзі, якія жывуць у самой Беларусі. І пра гэта сведчыць гісторыя ўся сусветная, перамен, рэвалюцыі, паўстанняў і так далей. Аднак тут ёсць папраўка на, скажем так сказать, новую эпоху, інфармацыйную эпоху. І яна шмат што мяняе ў такіх развагах. І шмат што мяняе ў спробах вось як бы перанесці тое, што было раней, на сённяшнюю рэальнасць. У чым сітуацыя новая? Першае. Мы маем справу з, скажем так, інфармацыйным таталітарызмам. Калі некі сапраўдны рэальны рэвалюцыйны рух у самой краіне таталітарнай сёння практычна немагчымы. Вось тое, што там, я не ведаю, было у царскай Расіі, калі там рэвалюцыянеры стваралі свае ячэйкі у самой Расіі, там ці некія паўстанні, там, я не ведаю, партызанскія атрады ў лесах да Беларусі, якія былі актыўныя падчас Другой сусветнай вайны. Вот сёння практычна ўсё гэта немагчыма, таму што сённяшняя інфармацыйная эпоха дае уладам велізарныя магчымасці ўсё вычысціць, ўсё знішчыць, і нават ніякія спячыя ячэйкі існаваць у рэальнасці не могуць. Хіба што яны настолькі спячыя, што ніякіх прыкметаў іх дзейнасці няма, а калі прыкметаў іх дзейнасці няма, то як бы разлічваць на іх у некі момант наўрад ці выпадае. То бок, ну і партызанскі, так сказаць, рух сённяшняй Беларусі цяжка ўявіць. Вось. А з іншага боку, інфармацыйная эпоха дае магчымасць дыяспары з-за мяжы значна больш уплываць на сітуацыю ўнутры краіны, чым гэта было ў доінфармацыйную эпоху. Вось. Сёння беларусы маюць магчымасць слухаць, глядзець, чытаць тое, што даюць незалежныя медыі. Вось. І гэта ў значнай ступені мяняе сітуацыю. Мяняе сітуацыю нават у параўнанні тым, што было ў савецкія часы, там, калі там можна было слухаць Голас Амерыкі, Радыё Свабода, іх глушылі, але ўсё роўна, так сказаць, цяжкасцю можна было слухаць. Сёння значна прасцей, значна рэальней атрымоўваць інфармацыю з-за мяжы. І, значыць, механізмы ўплыву з дыяспары на ўнутраную сітуацыю ў Беларусі значна большыя. Таму моя выснова, вот гэтая логіка, што перамены ў Беларусі могуць адбыцца толькі знутры, і поэтому дыяспара няхай, так сказаць, не спрабуе нешта мяняць, мне падаецца, гэта не зусім правільна. Сёння магчымасці людзей, якія хацелі перамены ўнутры Беларусі, значна меншыя, а вось магчымасці дыяспары ўплываць на сітуацыю ў Беларусі значна большая, чым гэта было нават, ну, я не ведаю, 1,5–2 дзесяцігоддзі таму. Вось на гэта я хацеў бы звярнуць увагу. Ну, а тое, што Бабарыка менавіта
ставіць як галоўнае пытанне паспрабаваць рэалізаваць нейкія праекты, якія б аб'ядналі беларусаў і ў замежжы і ўнутры краіны. Ну хто ж супраць? Тут як бы я не ведаю, хто можа быць супраць гэта. Такіх не мае, хіба што КДБ. Вось іншая справа, як гэта рэалізаваць, як это можна зрабіць на практыцы. Ну вось тут вялікае пытанне. Ну але калі у Барыкі ёсць нейкі канкрэтны план, бізнес-план, праект, ну што ж, як бы сцяг у рукі. Таму паглядзім. Ну як бы тое, што пасля апошні паўгода, нават большым паўгода, у замежжы з'явілася значная колькасць, скажем, знакавых фігур беларускай апазіцыі. І Лукашенко, выпускаючы іх, разлічваў менавіта на тое, што яны перасварацца. Ён пра гэта так гаварыў. Яны хутка перасварацца паміж сабою. Вось. Ну, можна сказаць, што з'яўленне гэтых знакавых фігур у замежжы яно прывяло, скажем так, да некай, ну, скажем так, дэцэнтралізацыі большай, чым гэта было до з'яўлення гэтых фігур. Але не прывяло да дэмантажу тых структур, тых цэнтраў, якія былі створаны до таго часу. Я маю на ўвазе і офіс Святланы Ціхановскай, і аб'яднаны пераходны кабінет, каардынацыйная рада, там іншыя структуры дапамогі і змагання і так далей. Яны застаюцца. І я думаю, што гэта вялізны здабытак беларускай апазіцыі, беларускай дыяспары ў замежжы, што гэтыя цэнтры ёсць. І на гэтыя цэнтры рэагуюць заходнія партнёры. І ўвогуле сёння беларуская дыяспара, мне падаецца, это некае такое даволі унікальная з'ява, якую будуць вывучаць, мне падаецца, іншыя дыяспары. Глядзіце, вось тэма беларускіх палітвязняў самая раскручаная ў свеце. Хоць палітвязняў шмат у іншых краінах ёсць. І ў большай колькасці, і ў горшым стане, а тым не менш, менавіта пра беларускіх палітвязняў кажуць больш за ўсё. Гэта заслуга дыяспары. Вось. Ну і ўвогуле беларуская дыяспара зараз выконвае тую функцыю, якую не трэба выконваць, скажем, палітычнай дыяспары іншых краін, там, я не ведаю, кубінскай, расійскай, іранскай, венесуэльскай і так далей. Я маю на ўвазе захавання нацыянальнай беларускай ідэнтычнасці. Таму што гэтую ролю захавання нацыянальнай ідэнтычнасці выконваюць у пэўным плане тыя дыктатарскія рэжымы, якія ёсць у гэтых краінах, скажем. Той же расійскай апазіцыі няма патрэбы захоўваць расійскую ідэнтычнасць. Гэтую роль выконвае рэжым Пуціна у сваім, так сказать, разуменні, як гэта разумее. А ў Беларусі гэтага няма. Беларускі палітычны рэжым як бы грэбуе гэтай задачай, гэтым пытаннем. Беларускі палітычны рэжым узяў на ўзбраенне ідэалогію рускага свету. Вось. І таму менавіта беларускай дыяспары даводзіцца быць захавальнікам вось гэтага беларускага нацыянальнага цывілізацыйнага коду. Это таксама унікальная сітуацыя. Таму я думаю, што той досвед, які показала, ну, менавіта беларуская апазіцыя, ён даволі унікальны. Унікальны не толькі для самой Беларусі, але і для іншых краін. Ну так, да. Ну и тут, как бы, конечно, першым можа быть объединов, хотя одно другому не перешкажи, не заминая, объединовывать диаспору с материком, умовно кажучи, может быть диаспоры и неким там силам розных у диаспоры, у демсилах, выбачайте за тавтологию, самим так само паспрабовать объединяться. И першым казать про там круглый стол, ці национальный диалог с режимом, может круглый стол для
для дымсілаў для паразумення іх прывесці, бо пакуль размова ідзе, дзе там каго лідары змогуць там дэцэнтралізаваць, яны неяк самі дэцэнтралізуюцца, гледзячы па апошніх, ось так сказаць, выказваннях с плыні этой бабарыканцаў, яны ўжо і там самі паміж сабой разышліся. Бабарыка асобна, Калеснікава асобна, бабарыканцы неяк таксама дзесь адзін туды, другі туды, трэці невядома куды. Першае, канфлікты, спрэчкі ў асяроддзі палітычнай дыяспары, эміграцыі – гэта норма. Вся гісторыя ўсіх палітычных эміграцый – это бясконцыя канфлікты. І тут Беларусь не выключэнне. Хіба што у Беларусі тут якраз сітуацыя лепшая, што нягледзячы на ўсе гэтыя сваркі, канфлікты, у Беларусі ёсць цэнтр, на які гаворыць ад імені і беларускай дэмакратыі, і беларускай апазіцыі, і беларускіх прыхільнікаў перамен у самой Беларусі. Вось, і менавіта на гэты цэнтр арыентуюцца заходнія партнёры. Тое, чаго няма ў іншых, так сказаць, эміграцый. Вось. І нарэшце трэці тэзіс. Як толькі на гарызонце, на даляглядзе з'явіцца некае тое самае вакно магчымасцяў, пра якое, так сказаць, усе мараць, то я думаю, што вельмі хутка адбудзецца аб'яднанне, калі ёсць праект агульны, які дае варыянт поспеху, то вельмі хутка адбываецца аб'яднанне. Я нагадаю, у 2020 годзе аб'ядналіся вельмі разнашорстныя палітычныя сілы дзеля таго, каб выступіць пад лозунгам «Сыходзь, ён павінен сысці». І я думаю, што калі такое вакно магчымасці з'явіцца, мы зноў убачым працэс яднання розных палітычных сілаў дзеля таго, каб дасягнуць мэты. Ну, а пакуль на гарызонце такога вакна няма, ну, так, сварацца. Я думаю, што гэта нармальна, і я б не вельмі звяртаў увагу на гэта. Галоўнае, каб былі некія рэальныя механізмы дзеля ўрэгулявання такіх спрэчак. Дзякуй вялікі. Ну што ж, норма значит норма. Будзем спакайней на гэтыя працэсы глядзець і не заганяцца. Дзякуй вялікі за вось гэты пазітыў палітычнаму аглядальніку Радыё Свабоды Валерыю Карбалевічу. Дзякуй, гаспадар Валерый, да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве.